Добрый день, меня зовут Прыстаўка Дамінік. Я вучуся ў 5 А класе гімназіі беларускай мовай навучання нумар 23 города Мінска. Не ведаю, з чым мне параўнаць. Раіса Бравікова. Не ведаю, з чым мне параўнаць все то, што Беларусю называюць. Не ведаю я, як жа мне назваць той край, дзе рэчку спяваюць, дзе ладзіць вуду хлопец у цішы, пад звонкі спеў старога сожу хвалю, што ўзрушылі да глыбіні душы, назаўжды яго зачаравалі. А як жа сэрцу гулкаму маўчаць, калі вакол такая сінь нябёсаў? Ад рання ў полі трактары бурчаць, трывожачы спакой дняпроўскіх плёсаў. Пралескі на прагалінах лясных галовы свае звонкія схілілі. Здаецца, дастаткова іх адных, каб цуды Беларусі паланілі. А давядзецца мне сказаць: бывай, калі пакліча дальняя дарога. Я ў сэрцы захаваю гэты край з бяляваю бярозкай ля парога.